Александр Фридман, палітычны аналітык і гісторык з намі на відэасувязі. Спадар Александр, вітаю вас. Добрый вечар. Вітаю, добрый вечар. Як лічыце, у сённяшніх умовах, ва ўмовах вайны ва ўкраіне, вось сённяшні дзень 8 траўня, дзень памяці і прымірэння ці дзень памяці і замірэння, на ваш погляд, па-іншаму прачытваецца? Не, конечно, абсолютно. Гэта ж вядомая такая рэч, што кожная генерацыя ў залежнасці ад палітычных падзеяў, у залежнасці ад становішча пераасэнсоўвае гісторыю. Таму і у нас не застаецца нічога іншага, як пераасэнсоўваць гісторыю, асабліва калі мы бачым, што адбываецца ў Расійскай Федэрацыі, у Беларусі, дарэчы, таксама у кантэксце 9 траўня, наколькі гэтае свята палітызавана і наколькі яно выкарыстоўваецца у военных мэтах. Фактычна свята перамогі, якое расійскі бок зрабіў святам вайны. Ну, уласна, пра гэта, дарэчы, кажуць і іншыя гісторыкі, і мы бачым з іншага боку, як у Еўропе досыць спакойна праходзяць гэтыя памятныя мерапрыемствы. У той жа час у Беларусі ўжо шмат гадоў мы назіраем так званая пабедабесія. На ваш погляд, чаму такая розніца паміж адзначэннем гэтай даты ў Еўропе, а з іншага боку, з другога боку у Расіі і ў Беларусі? Ну, калі мы паглядзім на Еўропу, на традыцыю святкавання ў такіх краінах, як, напрыклад, Францыя, канешне, там таксама прысутнічае пэўны палітычны чыннік. Гэта вельмі важна ў еўрапейскім кантэксце свята. Але ўсё ж такі гэта свята, дзе прыгадваецца мінулае, дзе гаворка ідзе пра мінулае, і пытанні, якія ставяцца, гэта пытанне, што трэба зрабіць, каб гэта не паўтарылася, каб не паўтарыліся жахі гэтай вайны. Ідзе асэнсаванне вайны і яе жахаў. Што тычыцца расійскага боку альбо расійска-беларускага боку, то тут жа не пытанне асэнсавання тут няма. Тут пытанне, хутчэй, якое ўздымаецца, як гэтае свята можна выкарыстаць у сённяшніх палітычных мэтах. Ну, вось гэта і адбываецца. Тут гаворка не пра ахвяры, не пра жахі вайны, а гаворка пра такія наратывы кшталту можам паўтарыць, альбо на Берлін. То бок гэта не свята мінулай вайны, гэта хутчэй з расійскага пункта гледжання свята сённяшняй вайны і свята магчымай будучай вайны, якую будзе Расія. Дарэчы, калі звернем увагу і на іншых нашых суседзяў, напрыклад, да Літвы, якая была акупаваная Савецкім Саюзам у 40-м годзе, дык вось там не адзначаюць дату 9 траўня як дзень перамогі. Чаму нам распавёў гісторык і чале Сейму Літвы Валдас Ракуціс? Давайте послухаем, вернемся до нашей размовы. Просто мы присоединились к западному миру, который имеет свои праздники, потому что мы знаем из истории, что 9 мая это было специальное решение Сталина, чтобы как раз в Москве был этот, отдельный договор был сделан специально для того, чтобы так показать, кто выиграл эту войну. Ну и поэтому мы знаем эту историю, поэтому начали или присоединились к западным государствам. Спадар Александра, вось сёння таксама запланаваныя шырокія святы, імпрэзы, прымеркаваныя да дня перамогі. У Расіі будзе гэта вялікі парад, на які Владзімір Пуцін збірае розных гасцей. Туды, дарэчы, ўжо прыляцеў Александр Лукашенко. У Беларусі таксама пройдуць 6 бессмяротнага палка. Ведаем, што раней яны знаходзіліся пад забаронай. Рэжым Лукашэнкі нават не дазваляў іх праводзіць у сталіцы, а тут ужо нават у горадне анансуюцца ў іншых гарадах. На ваш погляд, чаму ўсё ж такі дазволілі гэтыя 6? Я думаю, што у Лукашэнкі вельмі абмежаваныя магчымасці. Відавочна, што гэта асаблівае свята. У гэтае свята і ва ўсім звязаным з гэтым святам Расія чакае праяваў лаяльнасці. То бок святкуеш 9-го, лаяльны, дазволіў бессмяротны полк,
лояльный и приехал в Москву, як приехал той же Лукашенко, значится лояльный, то бок ты рухаешься у патрэбным для России у фарватары Российской Федерации, скажем так. И вось менавіта гэта Александр Лукашенко и дэманструе. Россия чакае ад яго менавіта таких крокаў, і ён разумее, што гэтыя крокі трэба рабіць у сённяшняй сітуацыі, тым больш, што ён, напэўна, чакае таго, што вось за гэтую лаяльнасць, якую ён дэманструе, якая яму асабліва нічога не каштуе, могуць быць нейкія дадатковыя прэферэнцыі з расійскага боку. Калі Лукашенко такія крокі робіць, ён ніколі не робіць іх просто так. Ён клапоціцца пра ўласныя інтарэсы. Ён заўсёды жадае нешта атрымаць. Ну, магчыма, гэтым разам і нешта атрымае. А у дадзеным выпадку для Владимира Путина і для Расіі Лукашэнкі чым з гэтага пункту гледжання выгадны? Ці цалкам ён задавальняе, як і раней, расійскія ўлады, і нават вось запрашаючы розных гасцей у Москву, як бы расійскія ўлады пераносяць на гэтую павестку, у тым ліку усе спадзевы, якія яны кладуць на Александра Лукашэнку? Ну, расійскім уладам відавочна, яны і адмыслова запрашаюць, каб прадэманстраваць, што Расія не адна, што Расія не ізалявана, што ёсць краіны, якія на расійскім баку. І тут Лукашенко гэта першая асоба, якая павінна там быць. У яго выпадку пытанне там яно не ставіцца. Там можа быць узнята пытанне, ці будзе Пашынян, ці будзе Аліеў, ці, магчыма, будзе Такаеў і іншае. А што тычыцца Лукашэнкі, ну ён жа даўно прысутнічае на галоўных расійскіх мемарыяльных мерапрыемствах. Яго ж нават у гэтым годзе паклікалі на гадавіну блакады Ленінграду. То бок Лукашенко ўжо ён нават не разглядаецца, як не падаецца, як нейкі замежны кіраўнік. Ён разглядаецца як частка расійскага палітыкума, якая абавязкова павінна прысутнічаць на ўсіх галоўных мерапрыемствах, прапагандысцкіх мерапрыемстваў расійскіх уладаў. Разам з тым бачым, як Пуцін сваіх сяброў збірае на іншым баку, на другім баку Еўропа таксама аб'ядноўвае свае сілы. Так вось Еўрапейская камісія прыняла пагадненне аб экспрапрыяцыі доходаў ад актываў Расійскай Федэрацыі, і кіраўніца Еўракамісіі Уршуля фон дэр Ляйен пацвердзіла, што пагадненне дасягнулі паміж амбасадарамі 27 краінаў Еўрапейскага звязу. Паводле фон дэр Ляйен, цытата, закуп на гэтыя грошы зброі зробіць Украіну і ўсю Еўропу больш бяспечным месцам. Канец цытаты. Цяпер гэтае рашэнне мае быць зацверджанае Радай Еўразвязу на ўзроўні міністраў. Сёлета Еўракамісія мае намер сабраць такім чынам прыблізна ад 2 до 3 мільярдаў еўра. Чакаецца, што першае паступленне гэтых экспрапрыяваных сродкаў могуць быць атрыманы ўжо ў ліпені. Спадар Александра, на ваш погляд, якім чынам Крэмль адрэагуе вось на такія захады? Я думаю, што з боку Крымля трэба чакаць новых пагрозаў, новых гучных заяваў. Ну і думаю, што гэтым усё і абмяжуецца. Тут жа трэба што бачыць. Канешне, для Расіі гэта непрыемная справа, бо зараз зброя пойдзе ва Ўкраіну, так бы мовіць, за расійскія грошы. І яны гэта ведаюць, ім гэта не спадабаецца. Гэта з аднаго боку. Таму будзе адпаведна рэакцыя гучная. З другога боку, канешне, гэта не тыя памеры, і гэта не вырашальна. Тут ідзе толькі справа пра адносна невялікія лічбы. Канешне, гэта дапамога, але ўсё ж таки абмежаваная. Куды іншая была б справа, калі б усё тое, што на дадзены момант замарожана з боку Еўропы, калі гэта было б накіравана Украіне. Ну тады былі б з боку Расіі зусім іншыя, куды больш агрэсіўныя рэакцыі. Спадар Александра, яшчэ цікавая заўвага да нашай сённяшняй размовы, гэта тое, што у рознага кшталту выказваннях Владимира Путина, у тым ліку і учорашніх выказваннях падчас інаўгурацыі, заўважна, што Путин абсалютна не баіцца таго, якая будучыня яго чакае за здзейсненыя ваенныя злачынствы. Тым часам Александр Лукашенко часамі бачна у ягоных выказваннях страх за гэтую будучыню. Ці ў гэтым палягае асноўная розніца ў падыходзе бачання гэтай будучыні паміж дыктатарам Беларусі і прэзідэнтам Расіі? Так,
так, это такі вельмі важны момант, бо з Пуціним насамрэч усё зразумела. Ён для сябе вырашыў, што яму трэба будзе заставацца на сваёй пасадзе да апошняга дня свайго жыцця. Колькі атрымаецца. Бо глядзець у будучыню, ну, гэта вельмі складана. Ўсё ж такі ордэр на арышт выдадзены. Абвінавачанні ў ваенных злачынствах прысутнічаюць. Так, такіх выпадкаў пакуль у гісторыі не было, каб на лаве падсудных апынуўся кіраўнік ядзернай дзяржавы. Але ж гэта не значыць, што гэта немагчыма увогуле. Так што таму Пуцін дзейнічае ў гэтым сэнсе, ён больш спакойны. Ён ведае ўсё. Ну, пытанне вырашана, трэба ісці далей, ужо нікуды не дзенешся, так бы мовіць. З Лукашэнкам ўсё ж такі інакш. Па-першае, Лукашенко гэта, конечно, не такая моцная фігура, як Пуцін. Лукашенко не кіраўнік ядернай дзяржавы. Лукашенко ведае лёс сваіх паплечнікаў, таго ж Каддафі альбо Мілошевіча, які сапраўды апынуўся ў выніку на лаве падсудных. І яму гэта непрыемна. Ён ведае, што яго, у прынцыпе, накіраваць у тую ж Гаагу будзе куды лягчэй, у прынцыпе, чым таго ж Пуціна. І, канешне, ён гэтага не жадае. І яго лёс, ён яшчэ як бы не вырашаны, бо ордэра на арышт няма. І Лукашенко, вядома, не жадае, каб такі ордэр у выніку змяніўся. Таму ён і імкнецца весці сябе, ну, асцярожна, каб дадаткова не правакаваць, каб гэты званы ордэр не атрымаць. Бо небяспека, якую Лукашенко адчуў бы ў гэтым выпадку, яна куды больш рэальная, чым у выпадку Пуціна. Вялікі дзякуй за гэтую размову. Александр Фрыдман, палітычны аналітык і гісторык з Нямеччыны, быў з намі на відэасувязі.